Молюся за цябе, Беларусь, за тваіх дачок і сыноў, каб была паміж намі любоў. Я малюся да Бога і прашу. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе. Божая радасць увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата. Хрыстова любоў. І хоць цяжкія дні існуюць, і шмат злога ёсць між людзьмі, Божа, край наш, прашу, не пакінь, захавай ад няшчасця і граху. Хай прыйдзе да цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе. Божая радасць увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і дабрата. Хрыстова любоў. Благаслаўлёнае Валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Амін. У супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой, узвышэнне і збаўленне душ нашых, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За супакой на ўсім свеце, добры стан святых Божых цэркваў і з'яднанне ўсіх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую царкву і тых, што з вераю, пашанаю і страхам Божым паходзяць у яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За святога Айца нашага сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў у Хрысце, усё духавенства і людзей, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належны ўлады і войска і ўвесь беларускі народ, за стойкасць у веры, мужнасць у выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэты горад, за ўсе гарады і краіны, і за верных людзей, што жывуць у іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За добрае надвор'е, багаты ўраджай пладоў зямных і за часы спакойныя, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За падарожнікаў па моры, зямлі, у паветры, за нядужых, тых, што церпяць, за зняволеных і збаўленне іх, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Табе належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Благаславі, душа мая Госпада, благаслаўлёны Ты, Госпадзе, благаславі, душа мая Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаславі, душа мая Госпада, і не забывай усіх дабрадзействаў Яго. Ён ачышчае ўсе бясчынствы твае і аздараўляе ўсе немачы твае. Шчодры Бог і міласэрны, доўгацярплівы і багаты на ласку. Благаславі, душа мая Госпада, і ўсё нутро маё хай славіць імя святое Яго. Благаслаўлёны Ты, Госпадзе. Яшчэ супакою Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, чыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Твая ёсць дзяржава, і Тваё валадарства, і сіла, і слава, Айца і Сына, і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хвалі, душа мая Госпада, праз усё жыццё маё буду хваліць Госпада. Буду ў песнях славіць Бога майго, пакуль буду жыць. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Адзінародны Сыне і Слова Бога, Ты несмяротны, дзеля нашага збаўлення захацеў прыняць цела ад Святой Багародзіцы заўсёды Дзевы Марыі, і, не зазнаўшы змены, стаўся чалавекам. Ты быў укрыжаваны, Хрысце Божа, смерцю знішчыўшы смерць, будучы адным са Святой Тройцы, роўным славы Айцу і Святому Духу, збаў нас, збаў нас. Яшчэ супакою Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Успамянуўшы найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу, і заўсёды Дзеву Марыю і ўсіх святых, самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу аддаем Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Валадарстве Тваім успомні нас, Госпадзе, шчаслівыя ўбогія. Левыя, тыя, што тужаць, бо яны суцешацца. Шчаслівыя ціхія, бо яны атрымаюць у спадчыну зямлю. Шчаслівыя тыя, што маюць голад і смагу справядлівасці, бо яны насыцяцца. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны зведаюць міласць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны ўбачаць Бога. Шчаслівыя міратворцы, бо яны будуць звацца сынамі Божымі. Шчаслівыя тыя, каго праследуюць за праўду, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі вас крыўдзяць і праследуюць, і кажуць усякую няпраўду на вас дзеля мяне. Радуйцеся і цешцеся, бо ўзнагарода ваша ў небе вялікая. Мудрасць. Устаньце. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста, Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых. Збаў нас, якія пяём Табе. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ты знішчыў крыжам Тваім смерць, адчыніў разбойніку рай, міраносіцам плач на радасць перамяніў і апосталам загадаў прапаведаваць, што Ты ўваскрос, Хрысце Божа, даруючы свету багацце Твайго змілавання. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Смерць не мае ўлады больш над людзьмі, бо Хрыстос, зышоўшы ўніз, знішчыў ейную моц. Пекла, звязанае путамі, і прарокі ў радасці абвяшчаюць тым, хто памёр у веры, што з'явіўся Збаўца, і кажуць: «Выйдзіце, верныя, на ўваскрасенне». Цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Апякунка хрысціян бездакорная, хадайніца да Тварца незаменная, не гардзі маленнямі грэшнікаў, але як добрая, спешна прыйдзі на падмогу нам, якія клічам Цябе даверліва. Пачуй хутка малітвы. Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Святы несмяротны, зжалься над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, зжалься над намі. Будзьма уважныя, мір усім. І Твайму духу. Мудрасць. Пракімен. Гасподзь сілу людзям сваім дае, Гасподзь благаслаўляе людзей сваіх супакоем. Гасподзь сілу людзям сваім дае, Гасподзь благаслаўляе людзей сваіх супакоем. Аддайце Госпаду, сыны Божыя, аддайце Госпаду славу і пашану. Гасподзь сілу людзям сваім дае, Гасподзь благаслаўляе людзей сваіх супакоем. Гасподзь сілу людзям сваім дае, Гасподзь благаслаўляе людзей сваіх супакоем. Мудрасць. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Карынцянаў, слухайма ўважліва. Браты, заклікаю вас, дзеля імя нашага Госпада Ісуса Хрыста, каб усе вы гаварылі адно і тое ж, і каб не было паміж вамі расколу, але каб мелі еднасць у думках і пазнанні. Бо ад людзей Хлоі я даведаўся, браты мае, што ўзнікаюць паміж вамі спрэчкі. Я ж паўтараю тое, што кожны з вас кажа: я Паўла, я Апалоса, я Кефаса, а я Хрыста. Хіба падзяліўся Хрыстос? Хіба Павел быў укрыжаваны за вас, або ці ў імя Паўла вы былі ахрышчаны? Дзякую Богу, што я нікога з вас не ахрысціў, апрача Крыспа і Гая, каб не сказаў хто, што маё імя быў ахрышчаны. Ахрысціў я таксама дом Стэфана, а ці ахрысціў яшчэ каго, не ведаю. Хрыстос паслаў мяне не хрысціць, але абвяшчаць Евангелле, і не мудрасцю слова, каб не зрабіць марным Хрыстовага крыжа. Для тых, хто гіне, словы аб крыжы гэта глупства, а для нас, якія збаўляемся, гэта моц Божая. Алілуя, алілуя, алілуя. Добра ёсць славіць Госпада і пець хвалу імю Твайму, Усявышні. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Абвяшчаць раніцай міласэрнасць Тваю і праўду Тваю ўночы. Алілуя, Алілуя, Алілуя. Мудрасць, устаньце, будзем слухаць Святое Евангелле. Мір усім. І Твайму духу. Чытанне Святога Евангелля паводле Мацвея. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слухайма ўважліва. У той час убачыў Ісус мноства людзей і пашкадаваў іх, і ацаліў іхніх хворых. Калі ж настаў вечар, прыступілі да Яго вучні Яго і сказалі: «Пустэльная тут мясціна, і час ужо позні, адпусці людзей, каб яны пайшлі ў паселішчы, купілі сабе ежы». Але Ісус сказаў ім: «Яны не маюць патрэбы ісці, вы дайце ім есці». Яны ж кажуць Яму: «У нас тут толькі пяць хлябоў і дзве рыбіны». Ён сказаў: «Прынясіце мне іх сюды». І загадаў народу злегчы на траву, і, узяўшы пяць хлябоў і дзве рыбіны, узвёў вочы на неба, благаславіў, пераламіў і даў хлябы вучням, а вучні народу. Елі ўсе і насыціліся, і набралі рэшты кавалкаў 12 кашоў поўных. А тых, што елі, было каля 5000 чалавек, акрамя жанчын і дзяцей. І адразу прымусіў Ісус вучняў сваіх увайсці ў лодку і выправіцца раней за Яго на другі бок, пакуль Ён адпусціць народ. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Слава Ісусу Хрысту! Слава навекі. Дарагія браты, сёстры, сябры. Евангелле, якое мы толькі што пачулі, распавядае нам пра памнажэнне хлябоў. Давайце звернем увагу адразу на кантэкст гэтага цуду. Кантэкстам гэтага цуду з'яўляецца смерць Яна Хрысціцеля. Мы, калі трошкі раней прачытаем, дазнаемся, што Яна Хрысціцеля за жонкі Філіпа Ірадыяды мы даведваемся, што Ірад яго казніць. Яго крытыкуе, кажа, што яму нельга мець жонку твайго брата, і адсякае галаву. І вось, пачуўшы гэтую сумную навіну, Ісус адыходзіць на пустыннае месца. Ён шукае пустыннага месца для малітвы, для рэфлексіі, аднак людзі, яны таксама, мабыць, чуюць гэтую сумную навіну і ў сваю чаргу шукаюць Ісуса Хрыста, бо цяпер яны не маюць іншага лідара, апрача Госпада. І Госпад, разумеючы гэта, аздараўляе і шкадуе тых людзей, якія да яго прыходзяць. І гэтым ён прыгадвае словы прарока Ісаі, які гаворыць: «Цешыць Госпад народ свой І бедных сваіх шкадуе. Наступная думка, на якую я хацеў бы звярнуць вашу увагу, гэта 5 хлебоў і 2 рыбы. Такое пытанне рытарычнае. Ці гэта многа? Самі апосталы, калі прыносяць Ісусу 5 хлябоў і 2 рыбы, кажуць: мы маем толькі 5 хлябоў і 2 рыбіны. Насамрэч, гэта дастаткова для Ісуса, і нам здаецца, што гэта, в прынцыпе, мала, але гэта насамрэч усё, што мелі на той момант людзі. Гэта азначае, у тым ліку для нас, што каб атрымаць цуд памнажэння хлябоў, нам трэба мець адвагу ахвяраваць Госпаду ўсё, што мы маем. Другая думка, на якую хачу звярнуць вашу увагу, слово Ісуса, якім ён звяртаецца да апосталаў: вы дайце ім есці. Ісус гэтымі словамі пабуджае шукаць апосталаў рашэнне той праблемы, якая ўзнікла падчас побыту такой вялікай колькасці людзей на пустыні. Вядома, Ісус іх аздараўляў, гэтым зрабіў вялікі цуд, пацяшаў, шкадаваў, прамаўляў да іх, вучыў. Але настаў момант, калі усе моцна захацелі есці. Вядома, яны самі прыйшлі за Ісусам, ён ім не абяцаў іх накарміць, але зноў жа Ісус іх шкадуе. І у гэтым цудзе праяўляецца таксама надыход Божага валадарства. У гэтым цудзе праяўляецца Ісус як новы Майсей, які дае свайму народу манну. Аднак, калі мы будзем чытаць далей, то заўважым, што людзі гэтага не зразумелі. А асабліва фарысеі і іншыя людзі, якія патрабавалі ад Ісуса цуда, як доказу таго, што ён мае права звяртацца з пропаведдзю да свайго народу. Вы дайце ім есці. Гэта таксама для нас наказ пэўны, каб мы паступалі так, як паступаюць лідары, бралі на сябе адказнасць за тыя ці іншыя сітуацыі жыццёвыя. Часамі нам здаецца, што няма выйсця, што немагчыма даць рады той ці іншай сітуацыі. Але калі мы смела пачынаем шукаць рашэння, тады выйсце знаходзіцца, выйсце ляжыць на паверхні, і мы перамагаем. Няхай гэтыя разважанні, гэтыя кароткія думкі, гэтыя некалькі думак нам таварышаць на гэтым тыдні. Амінь. Амінь. Скажем все разом, от всей души, от всей думки нашей, скажем. Господи, змилуйся. Господи, всемогутный Боже, Отцу наших, молимся Тебе, пошуй нас и змилуйся. Господи, змилуйся. Змилуйся над нами, Боже, по воде Твоей великой милосердности, молимся Тебе, пошуй нас и змилуйся. Господи, змилуйся, Господи, змилуйся, Господи, змилуйся. Еще молимся за святого Отца нашего, Пресветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, боголюбного владыку нашага архімандрыта Сергея и всех у Христе братов наших. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, за ўрад, належную уладу і войска і ўвесь беларускі народ, за стойкасцю веры, мужнасцю ў выпрабаваннях і вернасць свайму народу ўсіх нас. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за братоў нашых, святароў, дыяканаў і манахаў, і ўсіх братоў і сёстраў нашых у Хрысце. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за годных памяці заснавальнікаў гэтай святой царквы і за ўсіх раней адышоўшых айцоў і братоў нашых, якія тут і на кожным іншым месцы спачываюць. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за ўсё чалавецтва, якое церпіць з прычыны пашырэння эпідэміі, за ўсіх бездапаможных і разгубленых, за хворых і за тых, хто аддана ім служыць, а таксама за памерлых. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Усемагутны вечны Божа, глянь ласкава на змучанае чалавецтва, якое шукае Цябе паратунку, стрымай пашырэнне страшнай хваробы і смерці, каб зноў усе змаглі радавацца дарам Тваёй ласкі. Молімся Табе, пачуй нас і змілуйся. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Яшчэ молімся за дабрачынцаў гэтай святой царквы, за тых, што прыносяць дары, працуюць і спяваюць ёй, і за ўсіх тут прысутных людзей, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Бо Ты міласцівы чалавекалюбны Бог, і Табе слава аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Яшчэ ў супакоі Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Мудрасць, каб мы, будучы заўсёды пад аховай Тваёй магутнай улады, Табе славу аддавалі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Мы, што ў тайны спосаб, мы, што ў тайны спосаб прадстаўляем Херувімаў і жыватворчай Тройцы, і жыватворчай Тройцы, Тройчы святую, Тройчы святую, песню пяём. Адложым цяпер, адложым усе жыццёвыя, усе жыццёвыя клопаты. Святога Айца нашага, Сусветнага біскупа Францішка, Папу Рымскага, дастойнага архіпастара Леанарда Багалюбнага, уладыку нашага архімандрыта Сяргея, пачэсных святароў, дыяканаў, хрысціян, усё духавенства, Богам сцеражоную краіну нашу Беларусь, урад, належную ўладу, заснавальнікаў і дабрачынцаў гэтай святой Царквы, вас і ўсіх прававерных хрысціянаў, хай успомніць Гасподзь Бог у сваім валадарстве на ўсе часы, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амін. Каб нам прыняць уладара ўсіх, якога не бачна, не бачна, суправаджаюць анёльскія сілы. Алілуя, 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 алілуя. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. За гэтую святую Царкву і ўсіх, што з вераю, пашанаю, страхам Божым паходзяць з яе, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Міласэрнасцю адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, і Твой усесвяты, добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Будзем любіць адзін аднаго, каб нам аднадушна вызнаваць Айца і Сына, і Святога Духа, Тройцу адзінасутную і нераздзельную. Дзверы, у мудрасці будзьма ўважлівыя. Веру ў адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, бачнага ўсяго і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага, ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, праўдзівага Бога ад праўдзівага Бога, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, праз якога ўсё стала быць. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба, прыняў цела ад Духа Святога і Марыі Дзевы і стаўся чалавекам. Быў крыжаваны за нас пры Понцкім Пілаце, цярпеў і быў пахаваны. І на трэці дзень уваскрос згодна з Пісаннямі, і ўзышоў на неба, і сядзіць па правай руцэ Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывых і мёртвых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Госпада Жыватворчага, які ад Айца паходзіць, якому належыцца пакланенне і слава разам з Айцом і Сынам, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную і апостальскую царкву, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амін. Станем добра, станем са страхам, уважліва святое ахвяраванне ў міры прыносіць. Дар міру, ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа хай будуць з усімі вамі. І з духам Тваім. Узнімем угору сэрцы нашы. Мы ўзнялі іх да. Законна і справядліва Цябе ўсхваляць, Цябе благаслаўляць, Цябе славіць, Табе дзякаваць на кожным месцы Твайго валадарства. Бо Ты Бог невыказны, неспасцігальны, нябачны, недаступны, які заўсёды існуеш і застаешся той самы. Ты і адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з нябыту да быцця, і калі мы ўпалі, зноў падняў і не пераставаў рабіць усё, каб узвесці нас на неба і дараваць нам Тваё будучае валадарства. Дзеля гэтага дзякуем Табе і Твайму адзінароднаму Сыну і Духу Твайму Святому. Дзякуем за ўсе дабрадзействы, вядомыя і невядомыя, яўныя і тайныя, якімі Ты нас абдарыў. Дзякуем Табе за гэтую службу, якую Ты захацеў ласкава прыняць з нашых рук. Хоць перад Табой стаяць вялікія мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы і серафімы, шасцікрылы шматвокія, якія, узнёўшыся высока на крылах, пераможную песню пяюць, усклікаючы, прыпяваючы і кажучы: Святы, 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 Гасподзь сіл, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Гасанна на вышынях. З гэтымі благаслаўлёнымі сіламі, чалавекалюбны Уладару, і мы ўсклікаем, кажучы: Святы ўсесвяты Ты, і адзінародны Твой Сын, і Дух Твой Святы. Святы ўсесвяты Ты, вялікая хвала Твая, Ты так палюбіў Твой свет, што Сына Твайго адзінароднага паслаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён, прыйшоўшы і споўніўшы ўвесь провід для нас, у ноч, у якую Яго выдалі, або хутчэй, калі Ён сам аддаў сябе за жыццё свету, узяў хлеб у свае святыя, чыстыя, бязвінныя рукі, аддаўшы падзяку, паблагаславіўшы, асвяціўшы і зламаўшы яго, даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Бярыце, ешце, гэта Цела Маё, што за вас ломіцца для адпушчэння грахоў. Амін. Таксама чашу пасля вячэры, кажучы: Піце з яе ўсе, гэта Кроў Мая новага запавету, што за вас і за многіх праліваецца для адпушчэння грахоў. Амін. Мы ж, памятаючы гэты збавенны запавет і ўсё, што для нас здарылася, крыж, пахаванне, уваскрасенне на трэці дзень, узыход на неба, сядзенне па правую руцэ, другое слаўнае прыйсце, прыносім Табе Тваіх, дзеля ўсіх і за ўсё. Цябе хвалім, Цябе благаслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молімся, і молімся, і молімся Табе, Божа наш, Божа наш. Асабліва за найсвятую, усячыстую, найблагаслаўлёную, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і заўсёды Дзеву Марыю. Дастойная сапраўды называць шчасліваю Цябе, Гомельскага, дастойнага архіпастыра Леанарда, богалюбнага уладыку нашага архімандрыта Сергія, захавай для святых Тваіх Цэркваў супакой, цэласць, добрай славе, здароўе і даўгалецце, каб яны маглі верна навучаць нас словам Тваёй праўды. І ўсіх, і ўсё. Успомні, Госпадзе, горад, у якім мы жывём, усякі горад і краіну, усіх, што з вераю жывуць у іх. Успомні, Госпадзе, падарожнікаў па моры, зямлі, паветры, хворых, тых, што церпяць, зняволеных, і пашлі ім збаўленне. Успомні, Госпадзе, тых, што прыносяць дары для святых Тваіх цэркваў. Робяць дабро, памятаюць пра ўбогіх, і на ўсіх пашлі Твае міласці. Дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і хваліць Тваё пачэснае велічнае імя. Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. І хай будуць міласці велікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Успомніўшы ўсіх святых яшчэ супакою Госпаду, памолімся. Госпадзе, змілуйся. За прынесеныя, асвячаныя пачэсныя дары Госпаду, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на свой святы нябесны духоўны ахвярнік, як адно слова, духмянасць духоўную, паслаў на завет сваю плоскую ласку і дар Святога Духа, памолімся. Госпадзе, змілуйся. Каб нам выбавіцца ад усякага гневу, суму, недастатку, Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Каб увесь гэты дзень быў дасканалы, святы, мірны, бязгрэшны, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Анёла спакою, вернага настаўніка, апекуна душ і цел нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Прабачэння і адпушчэння грахоў і правінаў нашых, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Усяго, што добра і карысна для душ нашых, і супакой для свету, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. За далейшы цяг жыцця нашага, супакой і пакаянне правесці, Госпада просім. Дай нам, Госпадзе. Хрысціянскага канца жыцця нашага, бязбольнага, бездакорнага, спакойнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Дай нам, Госпадзе. Папрасіўшы адзінства веры і супольнасці Духа Святога, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. І зрабі нас дастойнымі ўладаку з поўным даверам і без асуджэння, смець звяртацца да Цябе, Бога Нябеснага і Айца, і казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ўладарства і сіла і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амін. Мір усім. І Твайму духу. Галовы вашы Госпаду схіліце. Табе, Госпадзе. Глянь, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі галовы свае перад Табою, бо яны не схілілі іх перад целам Тваім і перад Табою, усемагутным Богам. Дык вось у дару прынесеныя дары ўсім пороўну, раздай кожнаму паводле патрэбы. Будзь з падарожнікамі па моры, зямлі, у паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю міласэрнасці чалавекалюбства адзінароднага Сына Твайго, з якім благаслаўлёны Ты, Твой усесвяты добры і жыватворчы Дух, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. грэшнаму, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадлівым мне грэшнаму, змілуйся нада мною. Божа, будзь спагадливым мне грэшнаму, змілуйся нада мною. Будзьма уважлівыя, святыя рэчы для святых. Адзін святы, адзін Гасподзь, Ісус Хрыстос, на славу Бога Айца. Амінь. Хваліце Госпада з нябёсаў, хваліце Яго на вышынях. Алілуя, алілуя, алілуя. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога Жывога, што прыйшоў на свет збавіць грэшнікаў, сярод якіх я самы першы. Веру таксама, што гэта сапраўды Тваё святое Цела і пачэсная Кроў. Малюся Табе, зжалься нада мною і даруй мне мае правіны вольныя і міжвольныя, якія я зрабіў словам і ўчынкам, свядома і несвядома. І дай мне без асуджэння прыняць Твае святыя тайны для адпушчэння грахоў і жыцця вечнага. Зрабі мяне сёння, Сыне Божы, удзельнікам Тваёй тайнай вячэры. Я не здраджу ворагам Тваім тайны і не дам пацалунку, як Юда, але як разбойнік вызнаю Цябе. Успомні мяне, Госпадзе, у Тваім валадарстве. Няхай прыняцце святых Тваіх тайнаў будзе мне не на суд і асуджэнне, але да аздараўлення душы і цела. Са страхам Божым, вераю і любоўю падыходзьце. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе. Гасподзь Бог, і Ён з'явіўся нам. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Цела Хрыстова прыміце, пакаштуйце крыніцы несмяротнасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Збаў, Божа, людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Мы бачылі праўдзівае святло, прынялі Духа Нябеснага, знайшлі. цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай нашы вусны будуць поўныя хвалы Тваёй, Госпадзе, каб нам пяяць славу Тваю, бо Ты зрабіў нас дастойнымі быць удзельнікамі святых Тваіх боскіх, несмяротных і жыватворчых тайнаў. Захавай нас у Тваёй святасці, каб нам увесь дзень навучацца Тваёй справядлівасці. Алілуя, алілуя, алілуя. Устаньце, атрымаўшы боскія, святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя тайны, дастойна падзякуем Госпаду. Госпадзе, змілуйся. Заступіся, зжалься, збаў і сцеражы нас, Божа, ласкаю Тваёю. Госпадзе, змілуйся. Папрасіўшы, каб гэты весь дзень быў дасканалы, святы, мірны і бязгрэшны, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддаймо. Табе, Госпадзе. Бо Ты асвячэнне наша, і Табе славу аддаём, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Пойдзем з мірам. У імя Гасподняе. Госпаду памолімся. Госпадзе, змілуйся. Госпадзе, які благаслаўляеш тых, што благаслаўляюць Цябе, асвячаеш тых, што складаюць на Цябе надзею, збаў людзей Тваіх і благаславі набытак Твой. Захавай у цэласці Царкву Тваю, асвяці тых, што любяць красу дому Твайго, дай іх у славу Тваю боскую сілу, і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Даруй спакой усяму свету, цэрквам Тваім, нашаму беларускаму народу, належным уладам нашым, усім людзям Тваім. Бо ўсякае добрае дарэнне і дар дасканалы сыходзіць з гары ад Цябе, Айца святла, і мы Табе славу, падзяку і пакланенне аддаём Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Хай будзе імя Гасподняе благаслаўлёнае цяпер і давеку. Благаславенне Гасподняе хай будзе на вас, ласка Яго і чалавекалюбства на ўсе часы, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся, Госпадзе, змілуйся. Ойча, благаславі. Хрыстос, праўдзівы Бог наш, які ўваскрос з мёртвых, малітвамі ўсячыстай сваёй Маці, святых слаўных і годных пахвалы апосталаў, між святымі айца нашага Яна Залатавуснага, арцыбіскупа Канстанцінопальскага, малітвамі святога Іазафата, арцыбіскупа Полацкага, малітвамі святых слаўных і роўных апосталаў, настаўнікаў славянскіх Кірыла і Мятода, між святымі айца нашага Кірыла і біскупа Тураўскага, святой Маці нашай Ефрасінні Полацкай, светніцы Беларусі, і ўсіх святых заступнікаў беларускага народу, малітвамі святых і праведных Бога, Айцоў Якіма і Ганны, і ўсіх святых, хай змілуецца над намі і збавіць нас, бо Ён добры чалавекалюбец. Амін. Дарагія браты і сёстры, сябры, Хрыстос пасярод нас. Ёсць і будзе. Наступная літургія аб 11 гадзіне ў нядзелю, як звычайна трансляцыя. Запрашайце адзін аднаго, дасылайце спасылкі на нашу літургію. Для тых, хто, можа, не ведае, гэта самы эфектыўны спосаб для таго, каб распаўсюдзіць інфармацыю пра нашу літургію, пра нашу трансляцыю тут. Зараз заспяваем «Магутны Божа», так як звычайна, малітвы падзякі. Магутны Божа, Владар сусвета, вялікі сонца і сэрц малых, над Беларусяй ціхай і ветлай, рассыпь прамені свае хвалы, дай спору працы штодзённай шэрай, Куды пашоў? Куды пашоў? Куды пашоў? Не дазваляю. Народны край, павагу, сілу і веліч веры у нашу праўду, у прышласць дай, дай урадлівасць жытнёвым нівам, ужынкам нашым пашлі ў балот, зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Зрабі магутнай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Песню славы заспявайма, мучаніка выхваляйма. О, Язафаце, о, Язафаце, бітве і кароне, мы цябе клічам, мы цябе клічам, магутны патроне. Слава Табе, Божа, слава Табе, Божа, слава Табе, Божа. Дзякую Табе, Госпадзе Божа мой, што Ты не адкінуў мяне грэшнага, але палічыў дастойным быць удзельнікам Тваіх святасцяў. Дзякую Табе, што Ты ўдастоіў мяне прыняць Твае святыя дары, але чалавекалюбны Уладару, што дзеля нас памёр і ўваскрос, і дараваў нам гэтае страшнае жыватворчае тайны для дабра і асвячэння душ і цела. Дай, каб яны былі мне для аздараўлення душы і цела, для прагнання усялякага супраціўніка, для прасвятлення вачэй сэрца майго, для супакою душэўных маіх сілаў, для веры непахіснай, для шчырай любові, для спаўнення мудрасці, для захавання Тваіх запаветаў, для павелічэння Тваёй боскай ласкі і для асягнення валадарства Твайго. Каб я, захаваны імі ў Тваёй святасці, быў заўжды памятны Тваёй ласкі і жыў ужо не для сябе, але для Цябе, нашага Уладара і дабрачынца. І, закончыўшы гэтае жыццё ў надзеі жыцця вечнага, дасягнуў непрамінальнага супакою, дзе безупынна чутны голас святых. І пануе вечна радасць тых, што аглядаюць невыказную красу твару Твайго. Бо Ты сапраўднае жаданне, і невыказна радасць тых, што любяць Цябе. Хрысце Божа, і Табе ўсё стварэнне пее славу праз усе вякі. Амінь. Усемагутны спрадвечны Божа, Ты не хочаш смерці грэшніка, але жадаеш, каб навярнуўся і быў жывы. І які паслаў для нашага збаўлення адзінароднага Сына Твайго, які нам наказаў: «Прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце і знойдзеце, стукайце, і адчыняць вам». Да Цябе прыпадаем скрушлівым сэрцам і слязьмі молім Цябе. Не судзі нас, але міласціва адвярні ад нас праведны гнеў Твой і суціш смертаносную пошасць, што ў гэты час род людскі дачасна, нібы мечам сячэ. Змілуйся над намі, Госпадзе, змілуйся над намі, і збаў людзей Тваіх, каб жылі здаровымі паводле Тваіх прыказанняў і праслаўлялі імя святое Тваё. Заступіся і захавай ад гэтай згубнай пошасці нашу бацькаўшчыну і наш народ, урад і ўсіх, што сцерагуць цэласць і спакой нашай краіны. Выбаў ад гэтай льготы горад і ўсе гарады і вёскі. Змілуйся і наведай тых, што церпяць ад гэтай хваробы. Падымі іх з ложа немачы і дай ім здароўе душы і цела. Душы ж тых, што ад гэтай хваробы ў правай веры і надзеі уваскрасення ўжо спачылі, супакой з святымі Тваімі, дзе няма ні болю, ні суму, ні плачу, але жыццё бясконцае. Малітвамі Найсвяцейшай Багародзіцы і заўсёды Дзевы Марыі, заступніцтвам святых бесцялесных сілаў і анёлаў-ахоўнікаў, ласкаю і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, Госпада нашага Ісуса Хрыста, якому належыцца ўсякая слава, пашана і пакланенне, разам з адвечным Тваім Айцом і ўсесвятым добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Амінь. Што-што? Можаш узяць і пагуляцца з гэтым. Ірыгером. Што боишься? Давай потым. Чакай, чакай. Вот это, вот так.